У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. Як завжди збираємося у неділю при алтарі нашого Господа, при алтарі нашого Бога, каб послухати Його Слово, каб почути гэтае Слово, каб таксама прыняць яго, прыняць у Слове, але і ў Харыстыю, на Свяцейшай Камуніі, каб гэтае Слово, гэтая Эўхарыстыя ачышчала нас, каб давала нам надзею, каб давала нам таксама магчымасць адпачыць у Яго Слове. Гэтую святую імшу ахвярую за ўсю нашу парафію, аб Божым благаслаўленні для ўсіх нас. Таксама вечны адпачынак прашу для ўсіх памерлых з нашай парафіі. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам, занядбаннем. Моя вина, вельмі великая вина. Таму прошу Найсвятейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, вас, браты і сёстры, помоліться за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Единородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отця, які береш на себе грехи світу, змілуйся над нами, які береш на себе грехи світу, прийми моління наше, які сидиш праворучайця, змілуйся над нами. О, тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим опорайся. Молимся. Усемагутны Божа, будь милосердны да слугаў Твоих і помножай у іх дары свае ласкі, каб з жывой верай, надзеяй і любов'ю яны заўсёды верна захоўвалі Твои запаведзі. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя.
Читання книги пророка Єремії. Гора пастырам, якія губяць і рассейваюць авечак пашы маёй, кажа пан. Таму так кажа пан, бо Ізраіль пра пастыраў, якія пасвяць народ мой, вы рассеялі авечак маіх і разагналі іх, і не клапаціліся пра іх. Вось я пакараю вас за зло учынкаў вашых, кажа пан. Я збяру ацалелых авечак маіх з усіх земляў, у якія прагнаў іх, і вярну іх у аўчарню іхнюю, і будуць пладзіцца і памнажацца. І пастаўлю над імі пастыраў, якія будуць пасвіць іх, і больш не будуць палохацца і баяцца, і ніхто не згубіцца, кажа пан. Вось настану дні, кажа пан, і абуджу для Давіда парастак справядлівасці, і запануе кароль, і будзе ён мудрым, і будзе чыніць правасуддзе і справядлівасць на зямлі. У дні ягоныя збаўлены будзе Юда, а Ізраіль будзе жыць у бяспецы. І вось імя ягонае, якім будуць называць яго пан, наша справядлівасць. Гэта Слова Божае. Пан пастыр мой, не буду мець настачы. Пан пастыр мой, не буду мець настачы. Пан пастыр мой, ні ў чым не буду мець настачы. Ён дазваляе спачываць мне на зялёных пашах, да водаў спакойных вядзе мяне. Ён душу маю пажыўляе. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Накіроўвае мяне на сцежкі справядлівасці дзеля імя свайго. Калі нават пайду далінай смяротнага ценю, не буду баяцца зла, бо ты са мною. Твой жезл і твой посах мяне суцяшаюць. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Ты стол для мяне накрываеш на вачах маіх ворагаў. Намашваеш галаву маю алеем, келіх мой перапоўнены. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Сапраўды дабрыня і міласэрнасць твая будуць са мною ва ўсе дні жыцця майго. І пасялюся я ў доме пана на доўгія дні. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Читання послання святого апостола Павла да Ефесцаў. Браты, цяпер у Хрысце Езусе вы, якія калісьці былі далёка, сталіся блізкімі дзякуючы крыві Хрыста. Бо Ён мір наш, які ўчыніў адно і другое з адзіным, і мур варожасці, што падзяляў, зруйнаваў у целе сваім.
а закон запаведзяў знішчыў навучэннем, каб з двух стварыць у сабе аднаго новага чалавека, усталёўваючы мір, і ў адным целе зноў прымірыць адных і другіх з Богам праз крыж, забіўшы на ім варожасць. І прыйшоўшы, ён абвясціў мір вам, якія далёка, і мір тым, якія блізка. Бо праз яго мы адны, і другія маем доступ у адным духу да Айца. Гэта Слова Божае. Овечки мои слухают голос мой, кажа Пан, и я ведаю их, и яны идут за мною. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. У той час сабраліся апостолы каля Езуса і расказалі яму ўсё, што зрабілі і чаму навучылі. І ён сказаў ім: «Пайдзіце адны ў пустыннае месца і крыху адпачніце. Бо так шмат людзей прыходзіла і адыходзіла, што нават не было ім калі паесці. І адплылі яны ў пустыннае месца на чаўне адны. І ўбачылі, што яны адплылі. І шмат хто, даведаўшыся, пешкі збегліся туды з усіх гарадоў і апярэдзілі іх. Выйшаўшы, Езус убачыў мноства людзей і злітаваўся над імі, бо яны былі як авечкі без пастара, і пачаў іх вучыць многаму. Гэта слова Пана. Вось гэтыя летнія дні, як бачыце, нават у касцёле вось такія пусткі, што не думаю, што гэта галоўная прычына, гэта каранавірус, які пануе ў свеце, але вось час адпачынку, час пэўных выездаў, час, калі людзі выязджаюць дзесьці на прыроду, на дачы. І можа вось гэтае слова, якое сёння таксама пачулі, дзе Езус кажа сваім вучням і апосталам: адпачніце троху. Можа нам здавацца, ну вось яно апраўданне, трэба сапраўды адпачыць. Але, напэўна, адпачынак можа быць такім вось гэтым, так скажем, думкаю сённяшняга Евангелія не галоўнай. Калі вось уважліва слухалі першае чытанне аднаго з прарокаў, прарока Ераміі, прарок, які мне асабіста вельмі падабаецца, меў вельмі цікавае жыццё, вельмі цікавы лёс, які такі вось калегу зацытаваць, як ён сам казаў пра сябе, што ж гэта робіцца: я хіба нікому не пажычыў, а ўсе мяне ненавідзяць. Гэта вось чалавек, якому трэба было казаць праўду у тым асяроддзі, якія яго не любілі, якія яго ненавідзелі, і трэба было казаць гэтую праўду ў вочы тым, якія мелі ўладу, тым, якія кіравалі вось народам. І кажа вось пра тую сітуацыю, якая адбывалася ў яго ў краіне, што ёсць такія пастары, правадыры народу, якія ўвогуле не займаюцца сваім статкам, сваім народам, а пасвяць толькі саміх сябе. Займаюцца тым, што вось займаюцца сабою папросту, каб ім было добра і утульна. І кажа ім такое прароцтва, кажа ім такую праўду аб тым, што Бог гэтых пастараў ён заменіць. Ён гэтых пастараў, якія вось не былі сапраўднымі так пастарамі, якія не з'яўляліся вось тымі, хто апякуецца сваім народам, ён гэтых пастараў пакарае.
І кажа, што дасць іншых пастараў, якія будуць клапаціцца пра гэты статак. Але што тут найбольш важнае, што ў канцы ён кажа, што выйдзе парастак з пня Ісея, з гэтага пакалення, які будзе вось тым сапраўдным пастарам, тым галоўным, тым, хто сапраўды здольны прывесці чалавека і прывесці яго у вельмі важнае месца, а можа да вельмі важнага стану, больш правільна так было б сказаць. І гэтым вельмі важным станам будзе для нас, канешне, жыццё вечнае і гэтая прысутнасць з Богам. У Евангеліі, у пасланні святога Павла да Эфесцаў ён кажа, што вось такім месцам гэтага прымірэння і месцам, такім пунктам, такой кропкай, дзе могуць прымірыцца і язычнікі, і габрэі, гэта вось менавіта будзе крыж Хрыста. І так сапраўды сённяшняе вось слова, якое мы кіруем, яно не кажа нам толькі пра адпачынак, хоць адпачынак ён вельмі важны, але кажа нам пра тое, каб мы гэты адпачынак перажывалі з Богам. Вось гэты псальм, які мы сёння спявалі, таксама кажа, што Пан ёсць маім пастарам. І калі Пан ёсць сапраўды маім пастарам, то я ні ў чым не буду мець нястачы. Мы вельмі часта, можа, так сапраўды гэтае слово вельмі актуальна, бо мы вельмі часта не ўмеем добра адпачываць. Старэйшае пакаленне, напэўна, большасць, калі вось так задумаецца на хвілінку, як адпачывае старэйшае пакаленне, то звычайна выязджае на вёску, як кажуць зараз, на дачу, так, вось, дзе ёсць гэтыя гектары агародаў, і пачынаецца вось гэты адпачынак у тым, што заўсёды дзесьці там працуе альбо вось бульба, альбо гэтыя парнікі, засаджаныя вось гэтыя пазбіраныя пазней дзесяткі, а можа у кагосьці да сотняў даходзіць гэтых слоікаў з варэннямі, з агуркамі, з усімі гэтымі закаткамі. І чалавек звычайна такі вяртаецца і кажа, ось спіна баліць, усё баліць, так напрацаваліся. І вельмі часта тут альбо не пайду ў касцёл, бо быў на дачы, альбо папросту ўжо сіл няма. Малодшае пакаленне цяпер, кажа, збірае грошы. Цяпер хіба толькі ў Турцыю можа збіраць, там, не ведаю, ўжо Егіпта хіба не можам выехаць. Ці дзесьці вось на такія курорты, у якіх таксама ёсць вось гэтая памылка, калі адпачынак гэты альбо на моры, альбо такім дзесьці на якімсьці курортным пляжы, то заўсёды нейкім чынам папросту так запланаваны, што, кажу, мне хваліцца часамі знаёмы, вось мы выязджаем, то есть вось у Турцыю, мы выязджаем вось там дзесьці тады часаў у Егіпет, альбо яшчэ кудысьці. Я так просто адно пытанне пытаюся, а як, скажыце, у вас будзе са святой імшой? Вось на 2-3 тыдні вы выязджаеце. Ці задумваліся вы над тым, каб вось падчас свайго адпачынку прадугледзець так, што мне ж трэба яшчэ ў нядзелю на імшу папасці, альбо будзе гэтая ўрачыстасць, будзе гэтае свята, ці змагу я яго адсвяткаваць? І людзі кажуць так, гэта ж адзін раз, трэба ж адпачыць. Яшчэ бывае такая форма адпачынку, якую таксама вось мы вельмі часта сустракаем у сваіх знаёмых, якія вось нікуды не выязджаюць, але кажуць, што так, 2 дня атаспаўся, а пазней яшчэ 3 дні глядзеў серыялы ночью. Пакуль на працу не трэба, можна было глядзець праз усю ноч, увесь дзень толькі прасыпаўся і апять глядзеў. Кажа, так вось неяк адпачынкам змарыўся, такі змучаны, што вось не ведаю, як цяпер да працы вяртацца. І сапраўды, вось мы, можа, не ўмеем адпачываць і вельмі часта робім такія памылкі. Вельмі добра, што атрымалі сённяшняе слова, у якім, вы глядзіце, як Христос, які сустракае сваіх вучняў, гэта працяг таго Евангелія, якое мы чулі ў мінулую нядзелю, сустракае сваіх вучняў, якіх ён сам паслаў на тое, каб яны прапаведавалі падвух, яны вяртаюцца, і ён кажа ім, ідзіце, адпачніце ў пустыннае месца. І вось гэтае пустыннае месца,
там, дзе нікога няма. Вось можа гэтага нам таксама, браты і сестры, не хапае, бо зараз жывём у такім вось часе, што гэта інфармацыя навокал нас. Хочаш, не хочаш, гэта ўжо амаль што мала хто чытае, можа, газеты, большасць альбо інтэрнэт, альбо тэлебачання. І гэтай інфармацыі мы так сапраўды нейкім чынам можа бамбардаваны, у нас яе так шмат. І гэтыя навіны, яны не заўсёды добрыя, а большай часткай цяпер увогуле адчуваем толькі нейкае такое вось прыніжэнне, адчуваем пэўную такую безнадзею, адчуваем часамі таксама ненавісць. І ў гэтым усім жывём, і калі вось з сабой гэты ўвесь свет, тое ўсё, што нам дае, вось зараз бяром і на дачы, і бяром і ў гэтыя вось курортныя мясціны. І гэтым таксама вось гэтая сваю духоўнасць, сваю душу гэтым кармім, то папросту прыязджаем такія заўсёды яшчэ больш, можа, часамі разбітыя, бо яшчэ больш будзе гэтага часу, каб праглядзець гэта ўсё, час, каб гэтым насыціцца, то вельмі цяжка нам становіцца сапраўды. А Христос кажа, каб мы выйшлі на пустыннае месца, гэта адно, вось паспрабуйце калісьці адпачыць 2-3 дні, каб вас не знайшлі праз мабільны тэлефон і каб вы самі, можа, напрыклад, не заходзілі дзесьці ў інтэрнэт, альбо вось не падыходзілі да тэлевізара. Што тады сапраўды, аб чым нам тады вось думаць, аб чым нам заняцца, чым сапраўды вось як правесці гэты час? Бо вельмі часта чалавек, які раптам апынуўся ў цішыні, ён пачынае думаць у першую чаргу над сваім жыццём. Хто я такі? Што я раблю ў гэтым свеце? Бо увесь гэты вось хаос інфармацыі вельмі часта нам заглушае альбо дае вось такія, можа, неправільныя гэтыя, накіроўвае нашы думкі у такі вось кірунак, дае нам заўсёды якуюсьці такую ідэю, як жыць, што рабіць, тое, што не з'яўляецца так сапраўды для нас галоўным. І адной з такіх, вось ведаеце, як я зараз проста, мы з братамі былі на гэтым капітулі, я амаль што там вось на гэтых 3 днях на нашай сустрэчы гэтай братэрскай, дзе мы выбіралі новага настаяцеля для нашай супольнасці ў Беларусі, то на гэтыя 3 дні так адключыў гэты мабільны тэлефон, паставіў яго такі рэжым, што не прыходзілі гэтыя паведамленні, увогуле не заходзіў. І папросту так адчуваю, што як яго ўключыў, то так гэтага ўсяго накапілася, так мне ўсяго папрысывалі і пачалі званіць людзі, якія бачылі, што я паявіўся ў гэтай сетцы. Але вось такая была папросту нават у мяне самого думка, што як я ўжо ўзалежніваюся ад гэтага, што вось, а якіясьці 3 дні толькі прайшло, а колькі гэтай інфармацыі, колькі гэтага ўсяго вось на цябе папросту можа наваліцца раптам. І вось праз гэтыя 3 дні толькі тады я таксама в нейкім сэнсе перажыў такі адпачынак. Але вельмі важна яшчэ, каб вось не перажываць гэты адпачынак у такой, значыць, у такой цішыні і ў пустцы сам на сам, але заўсёды перажываць яго з Христом, перажываць яго з Богам. І вось нават бачым, што ў гэтым Евангеліі такая рэч, калі людзі, якія вось бачылі, што Христос са сваімі вучнямі адплываюць, каб дзесьці там адпачыць, прагнуць настолькі моцна быць з Богам, быць з Христом, слухаць Яго слова, што нават аббягаюць гэтае возера, аббягаюць гэтае Галілейскае мора, каб толькі вось менавіта не прапусціць гэтую магчымасць, каб толькі вось быць разам. І вось гэтае прагненне быць разам з Богам, вось гэтае вось жаданне, яно захапляйнае, яно павінна таксама быць у нас. Я жадаю сабе і вам, каб вось сапраўды мы маглі сказаць, што, як і гэты псалміст сёння, што Пан мой пастыр. І тады мне нічога,
Я ні ў чым не буду мець нястачы. У мяне ўсяго будзе хапаць. Я ўсё здолю, я ўсё перажыву. А каб так сталося, то трэба, каб мы будавалі і планавалі. Каб мы адпачывалі, трэба так, каб мы адпачывалі. Але каб мы адпачывалі заўсёды з Богам. Аман. Зараз вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Усімагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага. Ісуса Христа, Сына Божого, адзінароднага, за Отца народженого, перед усімі веками, Бога от Бога, святого от святого, Бога справного от Бога справного, народженого, а не створеного, одиносутного Отцу, праз якого все сталося. И Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, и Девы Марии, и стався человеком, укрыжованы так само за нас, при Понскім Пилате, был замучений и похован, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде в хвале, судить живых и померлых, Его благодарству не будет конца. Веру Духа Святого, Пана и Животворцу, який за Отца и Сына походить, якому разом Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророка. Веру один святый, в моем Отце рост, шедне помилуй, життя вічного в будущем світі. Амин. Умацованные Духом Святым, узнесем праз Иисуса Христа супольные молитвы и просьбы до Бога Отца. Молимся за святый Костел, каб Ён давал сучасному свету приклад едности и любови. Тебе просим. Молимся за нашу Айчину Беларусь, каб праз заступництва святых нашей земли яна атрымала Божую дапамогу и благословление. Тебе просим. Молимся за нехрысціянскія народы, каб яны пазналі каштоўнасці, якія абвясціў свету Христос. Тебе просим. Молимся за христианские семьи, каб свою еднасць і моц Духа яны чэрпалі з супольнага удзелу ў Еўхарыстыі. Тебе просим. Молимся за людей, якія знаходзяцца на адпачынку, каб яны аднавілі свае сілы і умацаваліся ў веры. Тебе просим. Молимся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб сустрэчы з Христом у часе святой мшы садзейнічае нашаму сапраўднаму духоўнаму ўзрастанню. Тебе просим. Милосердный Боже, дякуем Тебе, что Ты нас выслухоўваеш и неспынна адорваеш свою любовью. Праз Христа, Пана нашего. Да
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахеру принял Бог, Отец Всемогутный. Всемогутный Боже, Ты усе ахвяры старого заповету замянил одиной досконалой ахвярой. Прими дары отданых Тебе слугов, як принял дары справедливого Абеля и освятил их, каб тое, что кожный из нас клал на хвалу Твоей величи, послужило усім на збавление. Праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага, бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёлами и арханёлами и з усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разом з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, просвятна Твоя, благословенный Твой, кто приходит в имя Пана, просвятна Твоя. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейсную моцую Духа Святого Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцую Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана, Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры.
Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця з падзякою складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыі, со святым Юзефом, яе абраннікам, со святымі апостолами Тваімі і слаўнымі мученикамі, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваей волі стаіць перад Табою. О, добры Ойче, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх. Нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Твае адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Христа, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойче ўсемагутны, у єднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Атрымалі мы Духа Святога, які нас учыніў дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваей воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Світу,
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варт. Вось стаю пры дзвярах і стукаю. Калі хто пачуе мой голас і адчыніць дзверы, я ўвайду да яго і буду вячэраць з ім, а ён са мною.
Молимся. Просим Цябе, Божа, дапамажы міласціва Твайму народу, які Ты ўзмацніў найсвяцейшым сакраментам, і ўчыні, каб ён, пакінуўшы старую грахоўнасць, перайшоў да новага жыцця ў цнотах. Праз Христа, Пана нашага. Паслухаем аб'явы. Вялікі дзякуй кожнаму за ахвяру, за дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Дзякуй усім, хто на гэтым тыдні даглядаў кветкі і прыбіраў тэрыторыю вакол касцёла. Як звычайна у нашым касцёле у аўторак пасля вячэрняй імшы адбываецца набажэнства да святога Іцэпіо. Таксама адарацыя ў чацверг пачынаецца ў летні перыяд 17 гадзіны. На гэтым тыдні адзначаем у сераду свята святого Лаўрэнція з Брындызі, у чацвер свята Святой Марыі Магдалены, у пятніцу свята Святой Брыгіты, манахіні, апякункі Еўропы. З 3 па 11 жніўня адбудуцца рэкалекцыі. Гэта рэкалекцыі для моладзі, якія правядуць браты капуцыны нашай кустодыі. Дарагія браты і сёстры, у сувязі з правядзеннем гэтых рэкалекцый сёння моладзь арганізуе невялічкі кірмаш пасля святой імшы ад 12 гадзіны. Таксама просім падтрымаць сваімі ахвярамі, даць магчымасць, зараз кошты ўдзелу правядзення такіх рэкалекцый, яны заўсёды былі вялікія, але неяк асабліва просім у вас падтрымкі таксама вашымі ахвярамі. А яшчэ, можа, папросім кагосьці з прадстаўнікоў моладзі, каб яны ввогуле расказалі, хто яны, што яны, і што ім гэтыя рэкалекцыі далі. Гэта тыя, якія ўжо ўдзельнічалі ў іх. Калі ласка. Пахвалёны Ісус Христос. Можа, хтось з вас ужо мяне і ведае. Я Катя, я з'яўляюся лідарам францішканскай моладзі ў Маладзечна. Па-першае, хацела б вам падзякаваць за тыя сродкі, якія вы дапамаглі сабраць у 19 годзе, калі былі рэкалекцыі з палета. Таксама хацела б папрасіць вас таксама дапамагчы нам і ў гэтым годзе, бо рэкалекцыі будуць не толькі з палета, але яшчэ і Сан-Дам'яна. Сан-Дам'яна – гэта рэкалекцыі, якія будуць праходзіць тыя, хто ўжо быў на з палета. Таксама хацелі б вам падзякаваць, і не толькі я, але яшчэ і уся францішканская моладзь. Таму хочам запрасіць вас на кірмаш невялічкі. Там вы можаце набыць печыва, набыць працы Амалі Каральковай, невялічкія, вялікія, там розныя ёсць. Таксама там будзе квест для дзяцей невялічкі, спевы, танцы, і таксама вы можаце разгледзець фотаздымкі. Гэта фотаздымкі з розных рэкалекцый, якія былі пасля гэтых рэкалекцый з палета. Таму вам вялікі дзякуй, і зараз яшчэ некалькі слоў скажа мой дапаможны Ціма. Хацелася б сказаць колькі слоў пра самі рэкалекцыі. Гэта рэкалекцыі для моладзі, так скажем, от 15 до 24-25 год. І з'яўляюцца рэкалекцыі з палету, з'яўляюцца такімі, як брат Ігор гаварыў, своеасаблівымі рэкалекцыямі навяртання, на якіх чалавек можа пераасэнсаваць сваё стаўленне да Бога, да касцёла, і калі захоча, ён можа атрымаць супольнасць, якая супольнасць увогуле гэта вельмі важная рэч на шляху духоўнага ўзрастання, якая дапамагае, якая падтрымлівае і дае магчымасці развівацца. У францішканскай моладзі ТАУ ёсць распрацаваная там шматлікімі пакаленнямі моладзі з іншых краінаў праграма, якая можа ў выніку вельмі, я спадзяюся, бо мы яшчэ
знаходзімся на пачатку гэтага шляху, але ў выніку яна, спадзяюся, давядзе нас да высокага, можа, ўзроўню такіх адносінаў з Богам. Вось. Таму запрашаем на гэтай рэкалекцыі на Спалето. Ось, дзякуй. Ну, вось такая моладзь ужо вырасла тут за 2 гады, можна сказаць. Скажу вам так, што можа хай мяне прабачыць усе іншыя супольнасці, рухы нашай парафіі, але моладзь гэта, ведаеце, гэта вельмі важная справа, тую, якую нам трэба неяк укладвацца усімі, каб гэтую моладзь таксама фармаваць нейкім чынам. Але вось супольнасць, якраз такі францішканскі шлях, я лічу, што асабіста гэта вельмі неблагі шлях, а нават добры, і ўжо бачу гэтыя плады, ўжо яны нават ёсць, ужо бачна, як гэтыя маладыя людзі змяняюцца. Таму, калі ласка, заахвочваю вас усіх да удзелу не толькі ахвярамі, але ў першую чаргу вашымі малітвамі. На гэты час прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, супроть спокусу и пастых злого. Будь нам вороны, князю войска небесного, Отцу и